Не я пяю, народ Божий даў мне в песні лад прыгожы, бо на сэрцы маю путы і з народам імі скуты. Сапраўднае імя Уладзіслава Сыракомлі Людвік Францішак Уладзіслаў Кандратовіч. Будучы паэт нарадзіўся ў 1823 годзе на Бабруйшчыне і належаў да збяднелага шляхецкага роду герба Сыракомля, назву якога ён пазней узяў за творчы псеўданім. Бацька Уладзіслава арандаваў фальваркі ў князёў Радзівілаў, тым і карміў сям'ю. Хлопчык спачатку навучаўся ў павятовай школе пры дамініканскім кляштары ў Нясвіжы, пасля ў дамініканскай школе ў Наваградку. Аднак па вяртанні дадому стала зразумела, гаспадарчыя клопаты мала турбуюць юнака, які шмат чытае і спрабуе пісаць уласныя вершы па класічных узорах. Уладзіслаў Сыракомля Людвік Кандратовіч, псевданім узяты ад родавага герба, паходзіў з небагатай шляхты, вельмі небагатай шляхты, спаланізаванай, пісаў пераважна па-польску, за што быў цэнены тады і высока цэніцца ў сучаснай польскай культуры. Быў арандатарам, жыў на чужой зямлі, але ствараў і пісаў пра гэтую зямлю. Акрамя тых вершаў, напрыклад, ён пра сялянаў беларускіх напісаў: «Я край свой кармлю ад веку і маю права звацца чалавекам». І бацька падтрымаў памкненні сына. У 1841 годзе ён дапамог яму уладкавацца ў канцылярыю кіраўніцтва радзівілаўскімі маёнткамі. Гэта дало маладому чалавеку болей часу на самаадукацыю, а таксама магчымасць працаваць у радзівілаўскім архіве. У 1844 годзе Уладзіслаў Сыракомля бярэ шлюб з Палінай Мітрашэўскай і пераязджае ў маёнтак Залучча, што на Меншчыне. У тым жа годзе адбыўся і ягоны дэбют у друку. Народная гутарка «Паштальён» была напісаная на падставе пачутай аўтарам рэальнай гісторыі. Пераклад верша Уладзіслава Сыракомлі «Паштальён», зроблены Леонидом Трэфалевым, стаў надзвычай папулярнай у Расеі песняй «Когда я на почте служил ямщиком». У Залуччы ён шмат працуе, піша вершы, гутаркі, робіць пераклады на польскую мову твораў Гёте, Гайны, Тараса Шаўчэнкі, Лермонтава і Некрасава, рыхтуе грунтоўную працу гісторыі літаратуры ў Польшчы. Польскамоўныя вершы Уладзіслава Сыракомлі лічылі прыналежнымі да нашай літаратуры і перакладалі на беларускую мову Янка Купала, Владимир Дубовка, Максим Лужанин, Владимир Мархель. У зборніку перакладаў з польскамоўнай беларускай паэзіі 19 стагоддзя «Раса нябёсаў на зямлі тутэйшай» адзін з самых вялікіх раздзелаў, прысвечаны якраз творчасці Сыракомлі. Змешчаны тут і верш пра маю старую хатку, які дазваляе уявіць пенаты паэта. Вось як гучыць фрагмент этого верша у перакладзе Владимира Дубовки. «Столик мой, моя столица, на столе паперак горы, кніжак поўныя паліцы, маё шчасце, маё гора. На канапе разасланы дыванок у кветкі тканай, тут і столик для гарбаты, тут партрэты Банапарта. Як любіў я, калі госці, ўсё найлепшыя суседзі дадавалі весялосці роднай песняй пры бяседзе».
Шмат увагі Уладзіслаў Сыракомля надаваў падтрымцы творчасці землякоў. Пісаў водгукі на творы Вінсэнта Дуніна-Марцінкевіча ды Артёма Вярыгі Дарэўскага. У 1852 годзе пасля трагедыі ў сям'і, смерці дачок, Уладзіслаў Сыракомля пераехаў спачатку ў Вільню, а пазней у фальварак Барэйкаўшчына, непадалёк ад Вільні. Тут ім быў напісаны цэлы цыкл гісторыка-краязнаўчых працаў, прысвечаны роднай зямлі, вандроўкі па маіх былых ваколіцах, беглы агляд сучаснага стану Менску, нёман ад вытокаў да вусця. Адметнасці фальклору ды вуснай народнай паэзіі былі акрэсленыя ў кароткім даследаванні мовы і характару паэзіі русінаў Менскай правінцыі. Акрамя таго, ён пісаў вельмі цікавыя нататкі падарожныя. От вандроўкі па маіх былых ваколіцах, яшчэ іншыя кніжкі, дарэчы, выданыя па-беларуску. Я, як археолог, іх перачытваў, і дакладна перададзеная атмасфера гарадоў, мястэчак, тагачаснае, апісанне нейкіх атрыбутаў матэрыяльнай культуры. Это вельмі важна для гісторыка. Уже можна сказаць, што ягоныя творы – это творы этнаграфічныя, хаця гэта дарожныя замалёўкі. Пасля паездак Уладзіслава Сыракомля ў Варшаву і Познань, якія тады належалі прускаму каралеўству, за ім быў усталяваны сакрэтны паліцэйскі нагляд. А ў красавіку 1861 года, пасля выступу з антыцарскімі вершамі на палітычнай маніфестацыі ў Коўна, паэт быў арыштаваны і месяц правёў у вязніцы. А неўзабаве 15 верасня 1862 года хворы на сухоты Уладзіслаў Сыракомля памёр, не дажыўшы 2 тыдні да свайго 39-га дня народзінаў. Паэт і драматург, крытык і перакладчык, фалькларыст і краязнаўца Уладзіслаў Сыракомля. Уладзіслаў Сыракомля быў сапраўдным творцам, который не патрабаваў знаходжання ў сталіцах, каб рэалізавацца як паэт. Ён быў бедным арандатарам, але меў славу. Ад Бога меў дар перажывання моцных эмоцый. Перажыў каханне, вялікае каханне, якое прынесла больш няшчасцяў, больш непрыемнасцяў, чым радасцяў. Яго гэты дар усведамлялі, бачылі навакольныя, у тым ліку неабыякія жанчыны. Это вот якраз прыклад таго творцы ад Бога, который звязаны са сваёй зямлёй. Я не сумняваюся, каб ён жыў трошкі пазней, пажыў трошкі даўжэй, ён стаў бы несумненна удзельнікам ўжо праўдзівага беларускага нацыянальнага руху.